Милая принцесса, моим подарунком ды гэта ж Малефісента, а што ёй тут трэба? Што ж, даволі бліскучы сход, кароль Стэфан. Каралеўская сям'я, вяльможы, дваранства і... Як незвычайна, нават чэрнь. Дужа засмуціла, што не запрасілі. Ты тут нікому не патрэбна, не Боже, як няёмка. А я спадзявалася ўсё за хібы. Што ж, у такім выпадку мне б пайсці сваёй дарогай, а вы не абразіліся, ваша правасхадзіцельства? Вядома, не, ваша вялікасць. А каб давесці, што зла не трымаю, я таксама зраблю дзіцяці падарунак. Слухайце ўсе уважліва. Прынцэса сапраўды вырасце ветлай і пекнай, любімая ўсімі, хто яе ведае. Але да заходу сонца ў яе 16годдзі яна ўколе перст, палкай для кудзелі калаў рота. Ды памрэ! О, не! Схапіць гэтую істоту назад, дурні!